Дорогі сябри, Новий год, Каляди, Рождество Христове – це саме святе свято у нашому житті, і ще з дитинства. Ми чекаємо їх. Ми маємо надію, що буде цуд, що буде зміна на ліпше. І, безумовно, це свято вельми сімейне. Вона об'єднує наших самих-самих близьких. Я б хотів, щоб у нашому житті справді була і надія, і віра, і любов. Серед гэтых трох паняццяў самае галоўнае, без сумневу, гэта любоў. Любоў да сваіх блізкіх, любоў да сваёй зямлі, любоў да сваёй краіны. І гэтай любові мусіць быць як мага больш, бо гэтая любоў мацуе нас усіх, дае нашым вачам яскравасць, дае аптымізм і, урэшце-рэшт, дае і сэнс жыцця. Жыццё непростае. У гэтым жыцці довольно шмат неправды, много несправедливости. И мы злуем, у нас накопливается негатив внутри у души, и навод часто ненавидим. Але ненависть, она не будуе. Она руйнувать може, збудовать наврадці. А вот любовь – это стваральная, это моцная, это позитивная. И тому давайте любовью перемагать ненависть, перемагать злое. И мы будем лепшие, мы будем больше людьми, мы будем больше отповедными заповедям Христовым. Я у всех вас веншую широ с гэтыми святами. И хочу просто вам пораить, как жить счастливей, перш за все говорить про свою любовь, говорить своим близким, своим бабулям и дедулям, матулечце и батьку, казать своей женочце и мужу, детям своим. Давайте жить у любові, у гэтай атмосферы, стваральнай, у гэтай атмосферы такой чистой. І усе будзе добра. Жадаю вам шчасця, здароўя і любові.